Вітаю вас, даражэнькія мае! Вы на канале, які прысвечаны ваеннай гісторыі беларускага народа, і з вами Віталь Чырвінскі. Дзякую вам за падтрымку гэтага адукацыйнага праекта, за падабайкі, каментары, спонсарства і фундатарства. Павага і вялікая ўдзячнасць тым, хто працягвае дапамагаць каналу праз Patreon, а таксама платформу Boosty, дзе, дарэчы, у якасці бонусаў у дадатак да ролікаў размяшчаюцца адаптаваныя да тэмы тэксты. На беларускай і на рускай мовах, часткова з ілюстрацыямі. Хто жадае зрабіць свой унёсак у важную справу, далучайцеся. Спасылкі пад гэтым відэа. Мінулым разам мы, нарэшце, завяршылі цыкл лекцый размоваў, прысвечаных 13-гадовай вайне маскоўскай дзяржавы супраць Рэчы Паспалітай 1654-1667 гадоў. Сёння рушым далей у 18 стагоддзе. І пачынаем з падзей грамадзянскага супрацьстаяння ў вялікім княстве літоўскім. Падзей вельмі змрочных для беларускай гісторыі. Настолькі змрочных, што калі ў каго з вас слабыя нервы, лепш не глядзіце гэты ролік. Не псуйце сабе настрой, я вас папярэдзіў. Галоўная тэма сённяшняй лекцыі – хатняя вайна 1697-1702 гадоў. Гістарычная падзея, якая стала адной з ключавых перадумоваў вялікай паўночнай вайны, што накрые сваім крывавым абрусам нашай землі на 2 наступныя дзесяцігоддзі. Давайте разбірацца. Пачынаем з традыцыйнага тэста для тых, хто хоча стаць свядомым беларусам. Увага! Пытанне. Што зрабіў кароль Рэчы Паспалітай Аўгуст II Моцны, калі даведаўся пра вынікі братазабойчай бітвы пад Алькенікамі? А. Заплакаў, Б. Зарагатаў, С. Закрычаў, Д. Заснуў. Ну што, падумалі, раскінулі глуздамі, пакапаліся ў памяці, падключылі логіку і інтуіцыю, пасля чаго абралі варыянт. Правільны адказ напрыканцы роліка. Працягваем. Як мы памятаем, 13-гадовая вайна завяршылася андросаўскім перамір'ем на 13,5 гадоў, пасля чаго бакі мусілі падпісаць вечны мір. І падпісалі, праўда, толькі праз 19 гадоў у Маскве. Дарэчы, у гэты перыяд адноснага зацішша частка літвінаў-беларусаў усё ж паспела паваяваць, дзякуй Богу, не на сваёй зямлі, якая толькі-толькі пачала аднаўляцца дэмаграфічна, эканамічна, экалагічна пасля крывавых падзей сярэдзіны 17 стагоддзя. У 1672-76 годах частка войска ВКЛ паўдзельнічала ў вайне паміж Рэччу Паспалітай і Турцыяй за кантроль над правабярэжнай Украінай. 11 лістапада 1673 года велікалітоўскія ваяры адзначыліся ў бітве пад Хацінам. Дарэчы, пад мурамі той самай Хацінскай крэпасці, дзе ў адносна недалёкім 1621 годзе вялікі гетман літоўскі Ян Кароль Хаткевіч разбіў магутную армію Асманскай імперіі. На канале і ёсць змястоўная лекцыя размова на гэту тэму. Хто не бачыў, рэкамендую. Спасылка ў правым верхнім куце экрана. Дык вось, у лістападзе 1673 года 40-тысячнае войска Рэчы Паспалітай пад камандаваннем вялікага гетмана Кароннага і Яна Сабескага разбіла 35-тысячнае войска Гусейна Пашы. Гэтая перамога прынесла Сабескаму мянушку Хацінскі леў і пасадзейнічала яго абранню на трон караля Рэчы Паспалітай. Мінула 10 гадоў. І новая вайна, Вялікая Турэцкая. 12 верасня 1683 года у знакамітай бітве пад Венай аб'яднаныя сілы Рэчы Паспалітай, Аўстрыі, германскіх княстваў пад агульным камандаваннем Яна III Сабескага разбілі асманскае войска вялікага візіра Кары Мустафы Пашы. У бітве паўдзельнічалі і ваяры з ВКЛ. На правым крыле біліся цяжкая кавалерыя харужа вялікалітоўскага Юзафа Богуслава Слушкі, шляхціча герба Астоя, і брыгада пяхоты пад камандай кашталяна віленскага генерал-лейтенанта Эрнеста Денгафа, шляхецкага роду уласнага герба Дзік. Дарэчы, асноўная частка войска ВКЛ, сканцэнтраваная каля Янава-Падляшскага на Берасцейшчыне, не паспела на Венскую бітву, каб падзяліць трыумф пераможцаў. Не паспела пад Вену, затое здолела адзначыцца ў іншым. Адзначылася ў вызваленні гарадоў Славакіі ад асманскага панавання, але зрабіла гэта так, што лепш бы такога вызвалення і не было. Што не так, зараз патлумачу. 10-тысячнае войска ВКЛ на чале з вялікім гетманам літоўскім Казімірам Янам Сапегам і польным гетманам Янам Агінскім у пачатку кастрычніка 1683 года увайшло на тэрыторыю Славакіі для барацьбы з турэцкім васалам князем Імрэ Тёкёем.
Аднак велікалітоўскія ваяры замест таго, каб несці вызваленне, як задумвалася, вызначыліся неймаверным гвалтам і рабункамі мірнага насельніцтва, што выклікала ўздым мясцовага партызанскага руху. Вось дык вызвалення. Незадаволенасць дзеяннямі войска ВКЛ у Славакіі правяла да таго, што Ян III Сабескі не атрымаў чаканага ўплыву у суседняй Венгрыі і не змог там замацавацца як спадчынны монарх. Вось такая непрыватная старонка гісторыі войска Вялікага княства літоўскага. Перамога пад Венай стала пераломнай падзеяй у 300-гадовым супрацьстаянні дзяржаў Цэнтральнай Еўропы з Асманскай імперыяй і фактычна зафіксавала канец турэцкай экспансіі ў Еўропе. 6 траўня 1686 года ў Маскве пасля 4 месяцаў перамоў, якія праходзілі ў выключна напружанай атмасферы, дэлегацыя Рэчы Паспалітай, так званае Вялікае пасольства, у складзе якога канцлер ВКЛ Марцыян Александр Агінскі нарэшце падпісала пагадненне аб вечным міры. Рэч Паспалітая канчаткова прызнала межы, вызначаныя Андросаўскім трактатам. Вось такія гістарычныя з'явы адбываліся напярэдадні трагічнага грамадзянскага ўзброенага супрацьстаяння ў Вялікім княстве літоўскім. Аб усім па парадку. 17 чэрвеня 1696 года. Памірае кароль Рэчы Паспалітай Ян III Сабескі. Сыходзіць монарх, пры якім дзяржава перажыла свой апошні ўздым. 15 траўня 28 чэрвеня 1697 года Варшава. Элекцыйны сойм абірае каралём польскім і вялікім князем літоўскім 27-гадовага саксонскага курфюрста Фрыдрыха Аўгуста I з дынастыі нямецкіх арыстакратаў Віцінаў. З гэтага моманту Рэч Паспалітая і Саксонія уваходзіць у хаўрус на аснове асабістай уніі. Новаспечаны кароль, які карануецца пад імем Аўгуст II, робіць усё, каб спадабацца магнатам і шляхце, пераходзіць з лютэранства ў каталіцтва, дэманстратыўна не носіць парык, фізічна вельмі дужы, ламае падковы, гне металічныя пруты, неверагодна трапна страляе як з пісталета, так і з мушкета, мае славу непераўзыдзенага жарабца ў любоўных справах, таму і атрымлівае да свайго новага імя прыдомак «Моцны». На гэтым самым сойме, дзе абіраецца новы кароль, абвяшчаецца і пра ўраўноўванне правоў шляхты ВКЛ з польскай шляхтай, а афіцыйная старабеларуская мова замяняецца на польскую. Некалькі важных заўваг пра беларускую мову часоў Вялікага княства літоўскага. Па-першае, патлумачым, адкуль узяўся тэрмін «старабеларуская мова». У 15-17 стагоддзях мова дзяржаўных устаноў, судоў, а таксама дыпламатый у Вялікім княстве літоўскім называлася руска, нярэдка літоўска, а таксама проста мова. На ёй размаўлялі продкі сучасных беларусаў і украінцаў. Дарэчы, гэта мова істотна адрознівалася ад той, што існавала ў маскоўскай дзяржаве, словенскай, царкоўна-славянскай і маскоўскай, і ў лексіцы, і ў фанетыцы, і ў граматыцы. Значна пазней мова маскоўскай дзяржавы атрымае назву руская, якой мы сёння яе і ведаем. Дык вось, каб не блытаць розныя гістарычныя з'явы пад адной і той жа назвай, у сучаснай навуцы і з'явіўся тэрмін «старабеларуская мова», дзе «стара» – пазначэнне часу, а «беларуская» – указанне на тую моўную культурную прастору, з якой вырасла сучасная беларуская мова. Бо калі мы сёння скажам «руская мова», то аўтаматычна падумаем пра сучасную рускую. Але руская мова ВКЛ – гэта іншая традыцыя, іншы культурны кантэкст, іншая гісторыя. Разабраліся? Вяртаемся ў Варшаву на элекцыйны сойм, дзе прымаецца лёсавызначальная для беларускай мовы пастанова. Цяпер пісар земскага ваяводскага суда па-польску, а не па-руску пісаць павінен. Аднак варта адзначыць, што акты, складзеныя раней на рускай мове, захоўваюць сваю прававую моц. Таму казаць пра прамую забарону ранейшай дзяржаўнай мовы ВКЛ нельга. Забароны няма. І ёсць замена. Родную мову запіхваюць на задворкі, маўляў, ужо не патрэбная. Але чаму так адбылося? Хто вінаваты? Важная заўвага. Пастанова сойму 1697 года адносна новай дзяржаўнай мовы ВКЛ не з'яўляецца раптоўна. Вось бац і вырашылі змяніць мову. Не, так не бывае. На сойму былі фармальна замацаваныя поспехі паланізацыі. У ВКЛ, дзе для велікалітоўскай шляхты велізарную прыцягальнасць заімела сармацкая ідэалогія рыцарства з характэрнай для яе канцэпцыі грамадзянскіх свабодаў і вяршэнства шляхты над манархам. Наша шляхта глядзела на суседнюю Польшчу і бачыла там ідэал, залатыя вольнасці, правы, уплыў, уладу. Поруч з гэтым ідэалам стаяла і мова. Каб быць сваім, трэба гаварыць, як яны,
Думаць, як яны, пісаць, як яны. Так паступова і нарадзілася новая ідэнтычнасць, дзе мова ўжо не спадчына, а інструмент. Паступова на працягу 17 стагоддзя адбываецца моўнае перафармаванне адукаваных колаў грамадства. Як напісаў беларускі гісторык Геннадзь Цагановіч, усяго праз нейкіх 100 гадоў пасля Францішка Скарыны нават праваслаўныя беларусы ўжо карыстаюцца лацінскім шрыфтам часцей, чым іх адукаваныя землякі каталіцкага веравызнання ў гады жыцця першадрукара. Нават пры перапісванні старых кірылічных тэкстаў мясцовыя праваслаўныя перапісчыкі ўсё часцей выкарыстоўваюць лацінскую графіку, паступова адвыкаючы ад кірыліцы. На польскую мову часткова перайшло нават праваслаўнае манаства. Значна скарацілася колькасць брацкіх друкарняў і выдадзеных імі кніг. Чаму ўсё так імкліва змянілася за адно стагоддзе? Мова адукацыі. У другой палове 17 стагоддзя ў сферы адукацыі, дзякуючы дзейнасці лацінскіх ордэнаў, найперш езуіцкага, які стварыў найлепшыя навучальныя установы, ўжо непадзельна панавала польская мова. Нават праваслаўныя, дбаючы пра добрую адукацыю для сваіх дзяцей, аддавалі тых у каталіцкія навучальныя установы, да езуітаў. Пасля ўвядзення польскай мовы ў афіцыйны ўжытак у глыбокім заняпадзе апынецца старабеларуская літаратурная пісьмовая мова. Перастануць пісаць на ёй не толькі афіцыйныя дакументы, але і літаратурныя творы. Для будучых пакаленняў беларусаў гэта стане разрывам пісьмовай традыцыі. У выніку працэс паланізацыі закране нават беларускую тапаніміку. Менск стане Мінскам, Наваградак Навагрудкам, Берасце Брэстам, Горадня Гродным і гэтак далей. Адраджэнне новай беларускай літаратурнай мовы адбудзецца пасля працяглага перапынку на народнай аснове ў выглядзе рэплік персанажаў з народу ў школьных інтэрмедыях другой паловы 18 стагоддзя. Пройдзе час, і беларуская літаратурная мова нарэшце вернецца на сваё пачэснае месца сярод іншых моў свету. Беларускі паэт Алесь Разанаў пазней напіша пра адраджэнне нашай мовы геніяльныя радкі. Празрысты звон, грымотны грукат, скалісты свіст, магутны гул, усе разрозненыя гукі цяклі, каб зліцца ў агул. Хісталі, уздыбленыя далі, глыба стабілі ў небасхіл і ў немату не прападалі, а западалі і раслі. І цішы гром і звоны шорах спляліся ніткаю раства, калі з грудзей нямых і чорных аднойчы мова прарасла. Чаму столькі ўвагі мове? Таму што мова гэта не проста словы, гэта памяць. Гэта спосаб думаць, гэта адказ на пытанне, хто мы, і калі гэтае пытанне доўга застаецца без адказу, яно не знікае, і яно назапашваецца, як міна запаволенага дзеяння і можа выбухнуць, нават праз стагоддзі. Вяртаемся да ваеннай гісторыі беларускага народа. Нагадаю, тэма нашай сённяшняй лекцыі размовы «Хатняя вайна ў ВКЛ» 1697-1702 гадоў. І, як бачым, пачынаецца яна менавіта ў той самы трагічны для лёсу беларускай мовы год. І гэта не проста супадзенне, усё ўзаемазвязана. Храналагічныя рамкі. Гісторыкі звычайна выдзяляюць 3 этапы вайны. Першы этап – кастрычнік 1697, снежань 1698 года. Барацьба велікалітоўскай шляхты за ураўноўванне яе правоў з правамі польскай шляхты, а таксама за аслабленне ўлады роду сапегаў у ВКЛ. Другі этап – студзень 1699, лістапад 1700 года. Адкрытае ўзброенае супрацьстаянне магнацкіх велікалітоўскіх родаў супраць сапегу, якое прыводзіць да адхілення сапегаў ад улады ў княстве. Трэці этап – красавік 1701, кастрычнік 1702 года. Паўстанне прыхільнікаў сапегаў на ўсходзе Беларусі пры актыўным удзеле беларускага сялянства. Пра назву вайны. Сустракаюцца наступныя варыянты. Грамадзянская вайна, феадальная вайна, феадальная грамадзянская вайна, хатняя вайна. Барацьба магнацкіх груповак у другой палове 17-го, пачатку 18 стагоддзя. Нават грамадзянская вайна сапегаў з літоўскай шляхтай напрыканцы 17-го, пачатку 18 стагоддзяў. Які варыянт на ваш густ лепшы? Мне бліжэй хатні. З аднаго боку чуецца нешта роднае, цёплае, сваё, але па сутнасці гэта зусім не пра цяпло. Гэта жудасная, бескампрамісная, братазабойчая, унутраная, крывавая бойня. Напярэдадні. 1690-е гады. Войска Вялікага княства Літоўскага.
больш цэльныя, чым у сярэдзіне 17 стагоддзя, калі армія фактычна дзялілася на дывізіі правага і левага крылаў і часта дзейнічала разасоблена праз канфлікты паміж вялікім і польным гетманамі. На вяршыні вайсковай іерархіі вялікі гетман літоўскі Казімір Ян Сапега і польны гетман літоўскі Юзеф Богуслаў Стужка. Так, той самы, што яшчэ нядаўна на чале велікалітоўскіх харугаў цяжкай кавалерыі біўся з асманамі пад Венай. Дарэчы, у часы хатняй вайны ён застанецца ў баку ад канфлікту і будзе трымаць нейтралітэт. Артылерыю узначальвае генерал артылерыі літоўскай Матэуш Ромер, уласна гербу прадстаўнік шляхецкага роду нямецкага паходжання. Узброеныя сілы складаюцца з рэгулярнага кампутовага войска, якое фармуецца з наймітаў, надворных магнацкіх харугаў, паспалітае рушэнне шляхты і артылерыі. Трэба адзначыць, што харугвы, якія мусяць вербавацца на пачатку вайны, пасля яе завяршэння фармальна падлягаюць роспуску, але на практыцы гэта выконваецца не заўсёды. Артылерыйскі парк ВКЛ хоць і выведзены ў асобны корпус, але знаходзіцца ў занядбаным стане. Некаторыя гарматныя рулі памятаюць часы Жыгімонта Аўгуста і Стэфана Баторыя. Артылерыя прыватных замкаў магнатаў значна ў лепшым выглядзе, як па колькасці, так і па якасці. Мабілізацыйны патэнцыял Вялікага княства ацэньваецца ў 40-50 тысяч чалавек. Аднак архаічная сістэма камплектавання і ўтрымання арміі, а таксама слабасць дзяржаўнага апарату не дазваляе нават наблізіцца да гэтай лічбы. Якія 50 тысяч? Фактычна фінансавых рэсурсаў хапае толькі на 8,5 тысяч ставак заробку, а гэта каля 7 тысяч чалавек. Асноўнай баявой адзінкай застаецца харуга. Яна можа дасягаць до 300 чалавек, але часцей вагаецца ад 50 до 150 байцоў у залежнасці ад фінансавых і арганізацыйных магчымасцяў наймальніка дзяржавы або таго ці іншага магната. Фармальна на чале харугвы стаіць ротмістр. Для вырашэння баявых задач харугвы могуць часова аб'ядноўвацца ў рэгіменты пад кіраўніцтвам рэгіментараў. Паспалітае рушэнне узначальваюць павятовыя палкоўнікі, якіх абірае шляхта. Пераважная частка войска – конніца. Цяжкую кавалерыю складаюць панцырныя альбо гусарскія, кірасірскія, рэйтарскія і драгунскія харугвы. Нагадаю, што драгуны могуць дзейнічаць як конна, так і пешшу, конная пяхота. Панцырныя і гусарскія харугвы па сваёй камплектацыі нацыянальныя. Сярод рэйтараў і драгунаў шмат замежных наёмнікаў, узбраення па заходнееўрапейскім узорам. Лёгкую кавалерыю складаюць казацкія, валашскія і татарскія харугвы. Апошнія, якія набіраюцца з мясцовых мусульманаў, так званых літоўскіх татараў, адзначаюцца высокімі баявымі якасцямі. Валашскія харугвы у асноўным камплектуюцца наймітамі з Балканаў. Трэба адзначыць, што вялікі гетман літоўскі Казімір Ян Сапега за апошнія гады змяніў структуру кавалерыі, максімальна павялічыў колькасць татарскіх і валашскіх харугаў, скарачаючы долю ненадзейнай шляхты і ўраджэнцаў Польшчы. Казацкія харугвы камплектуюцца як з украінскіх казакоў, так і з мясцовага простага люду. Да слова, сялянскі элемент складае пэўную частку не толькі ў лёгкай кавалерыі, але сустракаецца нават у пяцігорскіх і панцырных падраздзяленнях. Выключна шляхецкімі застаюцца гусарскія харугвы. Хаця і тут ужо нярэдка можна сустрэць мяшчанаў. Таксама лёгкую кавалерыю дапаўняюць харугвы паспалітага рушэння, якія маюць надзвычай стракатае ўзбраенне. Пяхота малалікая і выкарыстоўваецца пераважна для гарнізоннай службы. Падчас баявых дзеянняў у полі пяхота прызначаецца галоўным чынам для прыкрыцця артылерыі. Нягледзячы на тое, што пяхота працягвае мінавацца тэрмінам аўтарамент іншаземны, значную частку яе шараговага складу займаюць мясцовыя жыхары, нярэдка сяляне. Важна адзначыць, што шмат хто з ураджэнцаў Літвы і Беларусі служыць не толькі ў велікалітоўскай, але і ў кароннай польскай арміі. У цэлым сістэма камплектавання, структура і тактыка велікалітоўскага войска надзіва архаічная. У заходнееўрапейскіх арміях у гэты час галоўным родам войск ужо даўно стала пяхота. Дзякуючы ўдасканаленню агняпальнай зброі, сістэмы навучання войскаў, развіццю палявой артылерыі і вынаходніцтву штыка, баявыя магчымасці пяхоты значна ўзраслі. Як пакажа бліжэйшы вопыт Вялікай паўночнай вайны, якая не за гарамі, пад масіраваным агнём артылерыі і пяхоты праціўніка конныя харугвы ВКЛ будуць несці вялікія страты, не паспявае рэалізаваць свой галоўны плюс, рашучы і моцны ўдар на вялікай хуткасці, які раней з'яўляўся залогам поспеху ў генеральных бітвах. Маральна-псіхалагічны стан у войску ВКЛ нездавальняючы. Адна з прычын, якая ўжо стала хранічнай – завінавачанасць, запазычанасць па заробкам. 14 кастрычніка 1696 года. Пад Пружаны, сучасныя Пружаны Брэсцкай вобласці, частка войска ВКЛ стварае канфедэрацыю.
Генеральным рэгіментарам канфедэратаў абраны харужы ВКЛ Рыгор Антоній Агінскі. Але рух слаба арганізаваны, няма выразнай праграмы, няма адзінай палітычнай мэты, патрабаванне адно – грошы. Канфедэрацыя, якая перабіраецца ў Берасці, трымаецца трохі больш за месяц, добра парабаваўшы за гэты час уладанне Сапегу, а затым 27 лістапада, абложаны ў Берасці войскам Сапегі, капітулюе. Такім чынам, першая спроба апазіцыі аспрэчыць уладу вялікага гетмана правальваецца, і гэта яшчэ не вайна, а толькі першая ластаўка. Поўная гегемонія Сапега ў палітычным жыцці краіны працягваецца. Казімір Ян Сапега, вялікі гетман, кіруе войскам ВКЛ, а яго малодшы брат Бенедикт Павел Сапега, вялікі падскарбій, кантралюе дзяржаўны скарб. Больш за тое, для ўтрымання войска вялікі гетман ідзе на парушэнне шэрагу традыцыйных саслоўных прывілеяў шляхецкай рэспублікі. Цяпер збор падаткаў мусіць праводзіць яго родны брат Бенедикт. Таксама практыкуюцца вайсковыя пастоі ва ўладаннях каталіцкага касцёла. Нават не дапамагае часовае адлучэнне Казіміра Яна Сапегі ад царквы віленскім біскупам Канстантінам Казімірам Бжастоўскім. Вялікі гетман, якому забаронена ўваходзіць у храмы і прымаць камунію, ігнаруе гэтае абмежаванне. Не вылучаючыся датуль набажнасцю, спецыяльна пачынае яшчэ часцей наведваць касцёлы, каб падчас імшы паслухаць казанні святароў. Такі красамоўны жэст непакорнасці. У дадатак Сапегі фактычна прысвойваюць сабе каралеўскія эканоміі як крыніцу фінансавання. Незадаволенасць велікалітоўскай шляхты усімі гэтымі сапегаўскімі дзеяннямі, нягледзячы на нядаўнюю паразу канфедэрацыі пад Берасцем, не сціхае, а наадварот толькі мацнее. Чым гэта ўсё завяршаецца? Правільна, пачаткам грамадзянскай вайны. Прычыны вайны. У першую чаргу гэта палітычны крызіс, які ахапіў Рэч Паспалітую падчас бескаралеўя. У мутнай вадзе выбараў новага караля рэзка абвастраецца барацьба велікалітоўскіх магнатаў і шляхты супраць панавання ў краіне магнацкага клану Сапегаў, які ў сваю чаргу імкнецца да фактычна неабмежаванай улады ў вялікім княстве літоўскім. Галоўнае патрабаванне апанентаў Сапегаў гучыць проста, каб было як у Польшчы, дзе ўплыў магнатаў значна слабейшы. Таму антысапежанская апазіцыя выступае за ўраўноўванне правоў шляхты ВКЛ з правамі польскай кароннай шляхты, а гэта ўжо прамая пагроза пазіцыям гетмана, падскарбі і іншых ключавых асоб вялікага княства. Вяртаемся ў Варшаву на лёсавызначальны элекцыйны сойм. Тут у чэрвені 1697 года абіраецца новы кароль Рэчы Паспалітай, і адначасова адбываецца яшчэ адна, менш заўважная, але вельмі сімвалічная падзея. Старабеларуская мова губляе статус дзяржаўнай, вышэй пра гэта казалі. На сойме прымаецца канстытуцыя, якая утрымлівае два ключавыя рашэнні, што датычаць вайсковай справы, а дакладней скарбова-вайсковай сферы ў вялікім княстве літоўскім. Па-першае, істотна абмяжоўваецца ўлада над войскам вялікага гетмана, які ўжо больш не можа аднаасобна прызначаць войску кватэры. Цяпер не гетман вырашае, дзе будуць стаяць харугвы, а спецыяльная камісія, у склад якой уваходзяць яго палітычныя апаненты. Кантроль над камісіяй даручаецца харужаму Рыгору Антонію Агінскаму, а ў яго адсутнасць падстолію Лявону Казіміру Агінскаму. Па-другое, падаткі на ўтрыманне войска больш не ідуць у дзяржаўны скарб. Яны затрымліваюцца ў паветах і выплачваюцца непасрэдна прадстаўнікам харугаў. Дадаткова ўводзіцца сістэма так званай рэпарацыі, размеркавання. Кожная харугва прывязваецца за канкрэтным паветам і атрымлівае фінансаванне ад яго. Неабмежаваная датуль улада Сапегаў значна пахіснулася. Больш за тое, новы кароль Рэчы Паспалітай Аўгуст II моцны, які лічыць Сапегаў ледзь не мяцежнікамі, і не хочуць афіцыйна прызнаць яго абранне, перад гэтым падтрымлівалі іншага кандыдата, французскага прынца Франсуа Людовіка де Канты. Дык вось, новы кароль даручае Агінскаму фактычна пазбавіць вялікага гетмана Казіміра Яну Сапегу рэальнай улады над войскам ВКЛ. Паралельна пачынаюцца нават перамовы з Масквой пра магчымую ваенную падтрымку супраць Сапегаў, якія, адчуўшы небяспеку, адступаюць, фармальна прызнаўшы ўладу новага караля, што часова здымае пагрозу знешняй маскоўскай інтэрвенцыі. Аднак гэта толькі паўза. Рухавік супрацьстаяння ўнутры вялікага княства літоўскага паміж сапегамі і іншай шляхтай не заглушаны. Вось-вось машына пад назвай грамадзянская вайна сарвецца з месца і панясецца, крушачы ўсё на сваім шляху. Сілы бакоў. Сапегі. Галоўная постаць Казімір Ян Сапега, вялікі гетман літоўскі, пад камандаваннем якога харугвы рэгулярнага кампутовага войска вялікага княства літоўскага, частка з якіх набраныя за ўласныя сродкі сапегаў.
Сярод наймітаў венгры, немцы, румыны, украінскія казакі, шмат мясцовых татар. Колькасць каля 7000 чалавек. Антысапежанская кааліцыя. Агінскія, радзівілы, вішнявецкія, пацы і іншыя магнаты ВКЛ. Называюць сябе рэспубліканцамі, будзем і мы выкарыстоўваць гэты тэрмін. Утвараюць канфедэрацыю пад кіраўніцтвам вялікага харужага Рыгора Антонія Агінскага, берасцейскага падкамор'я Людвіка Пацея і віцебскага кашталяна Міхала Казіміра Коціла. Аснова іх сілы магнацкія надворныя харугвы, прыватныя войскі, а таксама паспалітае рушэнне шляхты. Колькасць войска рэспубліканцаў на пачатку вайны складае ад 2 до 4 тысяч чалавек, але з часам павялічыцца ажно да 15 тысяч байцоў. Ход баявых дзеянняў. Першы этап вайны праходзіць пад лозунгамі каэквацыі, ураўноўвання правоў шляхты ВКЛ і кароны. Асноўныя падзеі разгортваюцца на поўначы княства. Рэспубліканцы абвяшчаюць збор паспалітага рушэння ў Жамойці. Рыгор Антоній Агінскі спрабуе перацягнуць на свой бок рэгулярнае войска. Рассылае лісты размешчаным на Жамойці харугвам з заклікам не падпарадкоўвацца вялікаму гетману. Тым часам кашталян віцебскі Міхал Казімір Коціл, адзін з кіраўнікоў групоўкі рэспубліканцаў, склікае паспалітае рушэнне ва ўсходніх беларускіх паветах ВКЛ. 19 кастрычніка 1697 года. Мястэчка Расены, цяпер Расейняй, Літоўская рэспубліка. Тут сабрана значная частка жамойцкай шляхты, якая чакае рашучых дзеянняў. Праз пару тыдняў прыбывае Рыгор Агінскі з 2 сотнямі сваіх прыхільнікаў і некалькімі харугвамі, рэйтарскай, панцырнай і гусарскай, якіх ён па дарозе пераманіў на свой бок. Калі ў Расенах з'яўляецца стольнік ВКЛ Юрый Станіслаў Сапега, сын вялікага гетмана, сітуацыя імгненна абвастраецца. Агінскі правакуе сутыкненне шляхты з жаўнерамі Сапегі ў баі і гіне некалькі чалавек. 1,5 сотні вершнікаў на чале з Сапегам, а таксама татарскія харугвы вымушаны ратавацца ўцёкамі. Гэты лакальны поспех кладзе пачатак стварэння рэспубліканцамі уласнага войска, асновы якога складаюць харугвы з загітаванымі Агінскім па дарозе ў Расены, жамойскае паспалітае рушэнне і частка сапегаўскіх жаўнераў, якія перайшлі на бок рэспубліканцаў. І адразу змяняецца тон канфлікту, адбываюцца рабаванні сапежанскіх маёнткаў, рыхтуецца план паходу на гародню супраць ворагаў свабоды сапегаў. Студзень 1698 года. У Агінскага ўжо больш за 30 харугваў. У мястэчцы Шадаў, Троцкае воеводства. Ён выдае маніфест да воеводстваў і паветаў ВКЛ, дзе абвінавачвае Казіміра Яну Сапегу ў выкарыстанні войска для расправы з палітычнымі апанентамі, парушэнні шляхецкіх правоў, аспрэчвае яго ўладу, якая абярнулася на згубу, і абвяшчае сябе генеральным рэгіментарам войска ВКЛ. Заклікае шляхту далучацца да рэспубліканцаў. Дарэчы, гэта адзін з партрэтаў Рыгора Агінскага. Ну чым не новы гетман? Тым часам на Віцебшчыне ў Чарэі, якая належыць Сапегам, збіраецца паспалітае рушэнне беларускіх ваяводстваў і паветаў Віцебскага, Аршанскага, Мсціслаўскага. Што робіць тая шляхта? Можа, удасканальвае сваю баявую падрыхтоўку? Не. Засяроджана на рабаванні ўладанняў магнатаў, асабліва ў Аршанскім павеце. Кароль Рэчы Паспалітай спрабуе спыніць эскалацыю. Ён схіляе Сапегаў і частку рэспубліканцаў да перамоваў. 28 студзеня 1698 года ў Варшаве падпісваецца мірнае пагадненне. Казімір Ян Сапега, які прыбыў незадоўга да гэтага ў Варшаву, дае каралю пісьмовыя гарантыі міру, дзе прызнае так званую каэквацыю станаў, ураўноўванне правоў, краевугольны камень у пераліку патрабаванняў шляхты. Аўгуст II моцны выдае універсалы да войска Рыгора Агінскага і паспалітага рушэння, дзе абвяшчае, што ўсе падданыя нарэшце прызналі яго ўладу, канфлікт завершаны, і загадвае вярнуць Сапегу адабраныя ў таго харугвы, а шляхту распусціць па дамах. Што робіць Агінскі? Не падпарадкоўваецца. Пад яго ўладай амаль палова войска, пераважна харугвы нацыянальнага строю. Ён распараджаецца імі як новы гетман, размяшчае на кватэры, выдае асігнацыі. Дарэчы, войска пераведзена на захад Жамойці і размешчана ў сапежанскіх уладаннях. Абоз закладзены ў шкудах. Між іншым, мясцовае насельніцтва, даведаўшыся пра набліжэнне харугваў рэспубліканскага войска, масава пакідае свае дамы і сыходзіць на тэрыторыі суседніх Прусіі і Курляндыі. Але дзеянні Агінскага па-ранейшаму знаходзяць падтрымку сярод шляхты тых паветаў, дзе дамінуюць радыкальныя рэспубліканцы. 22 лютага 1698 года. Шкуды. У абозе Агінскага абвешчана новая канфедэрацыя, скіраваная супраць сапегаў.
Сярод патрабаванняў канфедэратаў выплата заробку, права жаўнераў самім выбіраць сабе паручнікаў, а таксама правядзенне коннага сойму. Не ў закрытым памяшканні, а ў полі, на конях, са зброяй у руках, дзе можна асабіста папрысутнічаць кожны шляхціч. Асобны пункт тычыцца літоўскіх татараў, якія падлягаюць выключэнню з кампуту як здраднікі, а на наступным сойме павінны быць пазбаўлены яшчэ і сваіх уладанняў. Месца татарскіх харугаў у кампуце рэгулярным войску мусяць заняць шляхецкія. Канфедэрацыя замацавана прысягай. Сёння пра розныя прысягі ўзгадывалі неаднойчы. 3 сакавіка 1698 года каралеўскія камісары ў шкудах заключаюць трактат з войскам Агінскага. Сярод ключавых патрабаванняў скасаваць запазычанасці па заробку жаўнераў з-за шматлікіх рабункаў, якія тыя чынілі за апошні час. Так бы мовіць, ужо самі сабе жалаванне выплацілі шляхам рабавання мясцовага насельніцтва і шляхецкіх маёнткаў. Таксама выдаецца універсал да арміі ВКЛ, у якім жаўнерам велікалітоўскага войска прапануецца пакінуць Сапегу і перайсці на бок Рыгора Агінскага. На наступны дзень у шкудскім касцёле камісары і вайскоўцы замацоўваюць канфедэрацыю трактат прысягай. Трактат падпісаны, прысяга прынятая. Што далей? Сканфедэраванае войска на чале з Агінскім рушыць да Юрбарка. Задача прабіцца да Вільні і забяспечыць кантроль над трыбуналам ВКЛ. Другая палова сакавіка 1698 года. Рэгулярнае велікалітоўскае войска пад Гародняй збірае так званае генеральнае кола і прысягае на вернасць свайму камандзіру, вялікаму гетману літоўскаму Казіміру Яну Сапегі. Атрымаўшы падтрымку арміі, Сапегі пераходзіць да рашучых дзеянняў супраць рэспубліканцаў. 14 красавіка 1698 года у Вільні адбываецца з'езд паспалітага рушэння шляхты ВКЛ. Прыняты маніфест, які ўтрымлівае рознага роду абвінавачванні супраць Сапегаў. Пацверджана ўлада самаабвешчанага генеральнага рэгіментара Рыгора Агінскага. Прымаецца пастанова, якая фактычна афармляе усталяванне ў ВКЛ двое ўладдзе. Створана новая пасада генеральнага палкоўніка ВКЛ з надзвычай шырокімі паўнамоцтвамі, якую займае кашталян віцебскі Міхал Казімір Коцел. Цяпер ён мае права склікаць паспалітае рушэнне і займацца выплатай заробку войску. Фактычна Агінскі і Коцел дзеляць паўнамоцтвы вялікага гетмана, а апошні нават прысвоіў сабе права, якое традыцыйна належала толькі каралю, скліканне паспалітага рушэння. Ноч на 30 красавіка 1698 года. Пад жыжморамі Троцкага павету у лагеры рэспубліканцаў нечакана ўспыхвае ўзброены бунт, паспяхова інсцэнаваны прыхільнікамі Сапег. Шмат якія харугвы пераходзяць на бок сапежанцаў. Як бачым, нядаўняя прысяга не вытрымлівае першага ж выпрабавання. Рыгора Агінскага разам з 200 яго прыхільнікаў пераследуюць татарскія харугвы і гоняць да самай Вільні. У палон да сапежанцаў трапляе падначалены Агінскага сакратар канцылярыі рэспубліканцаў кароль Белазор. Яго хутка судзяць і паводле прыгавору вайсковага кола публічна расстрэльваюць. Гэта адбываецца 12 траўня ў Коўне. За што пазбавілі жыцця, Белазор займаў пасаду пісара галоўнага трыбунала. За яго подпісам стаялі выракі на судовых справах супраць Сапегаў. Дарэчы, арганізатар гэтага вайсковага суда літоўскі канюшы Міхал Францішак Сапега, сын вялікага гетмана Казіміра Яна Сапегі. Агінскі збірае рэшткі войска, аб'ядноўвае з харугвамі, якія былі ў Вільні, і адыходзіць на Жамойць. Пад Юрбаркам ён закладае абоз, чакае падмацавання з беларускіх паветаў і спрабуе аднавіць сілы. 22 ліпеня 1698 года. Юрбарк. Пад гэтым мястэчкам у Жамойце адбываецца першае буйное сутыкненне за 2 гады грамадзянскай вайны. Да гэтага справа абмяжоўвалася дробнымі сутычкамі, лакальнымі баямі. Відавочна, што ўвесь час супрацьстаяння існавала нейкае ўнутранае непрыняцце такога варыянта і разумення адказнасці за развязванне братазабойчай вайны, якое даволі доўга стрымлівала бакі ад уступлення ў сапраўдную маштабную бойку. Абодва бакі імкнуліся стрымлівацца ад рэзкіх рухаў і адсочвалі дзеянні праціўніка, выкарыстоўваючы любую нагоду, каб абвінаваціць адзін аднаго ў раздзіманні грамадзянскай вайны. Першымі не вытрымалі Сапегі. Спакуса раз і назаўсёды вырашыць праблему гвалтоўным шляхам прынесла цалкам адваротны эфект. Вяртаемся пад Юрбарк. 22 ліпеня. Пад камандаваннем вялікага харужа ВКЛ генеральнага рэгіментара Рыгора Антонія Агінскага 25 харугаў, каля 2000 чалавек. У стольніка ВКЛ Юрія Станіслава Сапегі каля 30 харугаў, больш за 10 рэйтарскіх і драгунскіх, 14 татарскіх, 4 панцырныя,
плюс 4 гарматы, агулам каля 2500 чалавек. Бітва пад Юрбаркам пачынаецца атакай сапежанцаў, дзе галоўны ўдар наносяць татарскія харугвы, якія сутыкаюцца з упартым супраціўленнем часткі павятовых харугваў, асабліва ашмянскіх. Пасля непрацяглай бітвы войска рэспубліканцаў, не вытрымлівае націску, перакулена і ратуецца ўцёкамі ў бок Прусіі. З абодвух бакоў гіне каля 150 чалавек. Полымя грамадзянскай вайны распаўзаецца па княстве. Шляхта рабуе і нішчыць сапежанскія ўладанні, сапежанцы няшчадна рабуюць уладанні рэспубліканцаў, а самі сапегі наносяць адно за другім ваенныя паразы атрадам праціўніка, аднаўляючы кантроль над часткай тэрыторый. Жнівень 1698 года пад Вільняй адбываецца новы шляхецкі з'езд. Утвараецца чарговая канфедэрацыя рэспубліканцаў, якую узначальвае Міхал Казімір Коцел. Прынята рашэнне да 15 лістапада сабраць паспалітае рушэнне пад Гародняй. Патрабаванні шляхты катэгарычныя распусціць войска ВКЛ, якое пад Юрбаркам падняло руку на маці сваю, айчыну. Восень 1698 года сапегі спрабуюць спыніць крывавае супрацьстаянне і заклікаюць вялікалітоўскіх сенатараў шляхту на з'езд у Гародні з мэтай прымірэння краю, але ўжо занадта позна. Лістапад 1698 года. Пад Каменкай на ўсходзе гарадзенскага павета збіраюцца значныя сілы паспалітае рушэння пад камандаваннем Міхала Коцела, прывёў шляхту з-пад Жупрану, што на Ашмяншчыне, а таксама Рыгора Агінскага, які прывёў апалчэнне жамойцкай шляхты з-пад Расенаў. Сілы значныя, па некаторых звестках да 15 000 чалавек, падзелены на 90 харугаў, якія, аднак, у баявым плане вельмі слабыя. Насустрач рэспубліканцам з Гародні выпраўляецца рэгулярнае войска ВКЛ пад камандаваннем братоў сапегаў, вялікага гетмана і вялікага падскарбя літоўскіх. Значна меншая па колькасці, каля 6-7 000. Але прафесійныя, многія найміты жаўнеры маюць багаты баявы досвед. Ёсць артылерыя, якая налічвае 17 гарматаў. 8 снежня 1698 года праціўнікі, сапежанцы і рэспубліканцы сыходзяцца на заснежаных палях паміж вёскамі Лаўна і Пузавічы, але бітвы не адбываецца. Уначы Міхал Коцел спрабуе справакаваць сечу і адпраўляе буйны атрад, каб той нечакана здзейсніў нападзенне на пазіцыі сапежанскіх татараў. Але шляхта паводзіць сябе так шумна, што татары паспяваюць адступіць. Вынікі бою адзін паранены шляхціч. Ніводны з бакоў не рашаецца распачаць вялікую бітву. Тым часам кароль Рэчы Паспалітай Аўгуст II, які знаходзіцца ў Берасці і сімпатызуе рэспубліканцам сапежанскай апазіцыі, вырашае ўмяшацца ў канфлікт. Пад выглядам міратворца дае загад камандуючаму рэгулярнага саксонскага войска каралеўскаму генерал-ад'ютанту Флемінгу дзеля абароны шляхты рушыць пад Астрыну, дзе злучыцца са шляхецкім апалчэннем. Саксонцаў не шмат, усяго 1500 чалавек і зусім няма артылерыі, але ж яны прафесіяналы. Саксонцы хутка займаюць пераправы праз раку, якая падзяляе варожыя бакі. Пад пагрозай аб'яднання саксонскага войска і шляхецкага апалчэння сапегі згаджаюцца на перамовы. 20 снежня. Пузавічы. Цяпер гэта вёска партызанская Гродзенскага раёна. Тут паміж вялікалітоўскай шляхтай і войскам ВКЛ заключаецца трактат. Рэспубліканцы абавязваюцца пагасіць даўгі перад войскам ВКЛ сапежанцамі згодна штатнаму раскладу 1690 года на 7875 коней і порцый. У сваю чаргу сапегі прызнаюць ураўноўванне правоў шляхты, згаджаюцца на пераабранне судовых органаў, а таксама з тым, што войска ВКЛ мусіць быць скарочана напалову, вось так. Перамаглі самі сябе, і знешніх ворагаў не трэба. 21 снежня у лагеры паспалітае рушэння ў Пузавічах прынята генеральная пастанова стану ВКЛ, якая зацвярджае новы парадак збора падаткаў на армію і дзейнасці літоўскага трыбунала, вышэйшага апеляцыйнага суда. 30 снежня. Гародня. Аўгуст II моцны прымае паслоў ад рэспубліканцаў, якія перадаюць яму пузавіцкія дамоўленасці. Кароль Рэчы Паспалітай зацвярджае дакумент подпісам. Здаецца, што ўсё. Рэспубліканцы дасягнулі сваёй мэты, паклалі канец дамінаванню сапегаў у вялікім княстве літоўскім. Палітычнае напружанне ў краіне знята, аднак гэта толькі ілюзія. Вайна не скончана. Закончыўся толькі яе першы этап. Найгоршае яшчэ чакае наперадзе. Але пра гэта ў наступным роліку. Не прапусціце, будзе цікава, хоць і журботна. А цяпер вяртаемся да тэсту для тых, хто хоча стаць свядомым беларусам. Нагадай, як гучала пытанне. Што зрабіў кароль Рэчы Паспалітай Аўгуст II моцны,
калі даведаўся пра вынікі братазабойчай бітвы пад Алькенікамі. А. Заплакаў, Б. Зарагатаў, С. Закрычаў, Д. Заснуў. Бітва пад Алькенікамі адбудзецца 18 лістапада 1700 года ўжо падчас другога этапу хатняй вайны. На поле боя коннае войска рэспубліканцаў велікалітоўскай шляхты разаб'е войска Вялікага княства Літоўскага пад камандаваннем сапегаў. Страты з абодвух бакоў будуць значнымі. Рэгулярнае войска амаль знішчана. Вестку пра вынікі бітвы кароль Аўгуст II Моцны атрымае падчас банкету. Яму перададуць картку з інфармацыяй. Прачытаўшы паведамленне, кароль польскі вялікі князь літоўскі раптам зарагоча, гучна, у голас, не хаваючы злараднасці ад разгромнай паразы сапегаў. Заўважу, ад разгромнай паразы войска Вялікага княства Літоўскага, разбітага сваімі ж суайчыннікамі велікалітоўскай шляхтай. Такім чынам, правільны адказ Б. Зарагатаў. Больш падрабязна пра Алькенінскую бітву пагаворым у наступным роліку, які будзе прысвечаны другому і трэцяму этапам хатняй вайны ў ВКЛ. Тады і падвядзем агульныя вынікі гэтай тэмы. Разбярэмся, хто тут правы, хто вінаваты. Дарэчы, праз свае сімпатыі можна ўжо зараз напісаць у каментарах. Па вашаму меркаванню, на чыім баку праўда? За каго вы? За сапежанцаў ці за рэспубліканцаў? Выказвайце свае меркаванні. На сёння ўсё, даражэнькія мае. Што пачытаць? Пачніце з артыкула беларускага гісторыка Дмітрыя Вітько «Спробы рэспубліканцаў дамагчыся ўлады над войскам ВКЛ у 1697-1698 годзе», надрукаваны ў вядомым беларускім навуковым гістарычным часопісе. У адкрытым доступе ёсць электронны варыянт, шмат цікавай фактуры. Змястоўны артыкул «Феадальная вайна 1607-1702» змешчаны ў другім томе энцыклапедыі ВКЛ. Аўтар літоўскі гісторык Гінтаўтас Слесарунус. Рэкамендую. Шчырая падзяка гісторыкам, публіцыстам, мастакам, фатографам, усім добрым людзям, чые працы, творы і парады былі выкарыстаныя пры падрыхтоўцы гэтага роліка. Дзякую вам за ўвагу. Цісніце на званочак, каб не прапусціць новыя выпускі. Пішыце каментарыі, стаўце падапайкі, падпісвайцеся на канал, калі яшчэ не зрабілі гэтага. Дапамагайце фінансава праз Patreon ці Boosty, падтрымлівайце гэты адукацыйны праект іншым зручным для вас чынам. Буду ўдзячны за любую дапамогу. З вами быў Віталь Чэрвінскі. Гонар маю. Да хуткай сустрэчы.